Доброго ранку усім глядачам Доброранка. Привітання, дівчинки і хлопчики. Лесик, ти бачив, нехто у нашому дворі стрелки-указальники порозвешивав? Бачу. І коли по їх істі, дик до дзвярей Доброранка дойдеш. Не ведаєш, хто це зробив? Ні-а. А гэта зрабіла я. Усім салют! Привітання, Кася. Можеш розтлумачити? Хо, а што тут тлумачыць? Усё і так зразумела. Хутка ж мы збіраемся запрасіць да сябе ў госці самых актыўных нашых гледачоў, так? Так. Вось і для іх я стараюся, каб не хваляваліся, а хутчэй да нас трапілі. Стрэлкі-указальнікі ў двары паразвешвала. Якая ти клопотливая. Вядома, я у вас такая. А яшчэ у пакоі іх уладкуем. Толькі падпішам спачатку. Так, Потап, бяры фламастер і одну стрэлку. Узяв. І що? Піши стол. Стол. Кася, ты думаешь, что наши гости не разберутся, где у нас стол? Разобрацца, вядома, разбяруцца. Але ж са стрэлкай-указальнікам значна хутчэй будзе. Вось паслухайце, я скажу ім яшчэ ў дзвярах. Заходзьце, госці даражэнькія, і за стол сядайце. Будзем чаёк піць. І яны па стрэлцы. Пым-пым-пым. А вось і няправільна, Кася. Перад тим, як за стол сядаць, трэба абавязкова руки памыць. Забылася. Ну тады, Потап, яшчэ одну стрэлку бяры і пішы на ёй мыццё рук. І пастаў лічбу 1. Мыццё рук 1. Ну, а на стрэлцы, дзе ты стол напісаў, дапішы лічбу 2. 2. Кася, Потап, нам необходимо не стрелки-указальники у дворы и по покою развешивать, а придумать, чем гостей мы частовать будем, у какие гульни гулять, какие мультики показывать. Кася, я згодна з Лесиком. Галоўнае стварыць для дзяцей, якія прыедуць да нас у госці, цудоўную атмасферу. Правильно, каб наша сустрэча на ўсё жыццё запомнілася. А ты стрэлкі. Ну, а просто сёння я думала, самы лепшы дзень, каб рабіць такія указальнікі. А што сёння за дзень? Нейкі асаблівы? Сёння дзень памяткі. Тады давай у нататнік і запішам усё, што трэба памятаць для будучай сустрэчы з гледачамі. Геніяльна, Потапчык! Сустрэча сустрэчай, а пра сённяшні Добраранак мы таксама забывацца не павінны. А зараз, між іншым, час мультфільм гледачам паказваць. Тады паказваем. Сябры, а мы зараз записываем у нататнік гульні, у якія можна гуляць разам на любым свяце. А я прапаную гульню фанты. Усе ведаюць правілы? Вядома, ведаюць. Існуюць розныя спосабы гуляць у фанты. Мы раскажам і прадэманструем вам адзін з іх. Кожны з гульцоў кладзе ў капялюш ці кораб якую-небудзь сваю рэч. Мы ўжо паклалі. Я свой бантик. А я шарыкавую ручку. Вы зразумелі? Чым больш гульцоў, тым больш рэчаў у корабе. Выбіраецца вядучы. У нас гэта будзе Потап. Потым вядучы прапануе каму-небудзь з гасцей адвярнуцца. Лесік, адварочвайся ты. А потым вядучы выцягвае якую-небудзь рэч з кораба. Напрыклад, во. Бантик. Але Лесік не ведае, што ён мой. І вядучы пытаецца, што рабіць гэтаму фанту. Гэтаму фанту праспяваць вясёлую песню. І я пачынаю спяваць. Салка ды грышка ладзілі дуду, павесяліцца ды прагнаць нуду. Ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду, ды прагнаць нуду. Добра, Кася. І так гуляюць, пакуль усе фанты не скончацца. Можна і кукарэкаць, і танчыць, і хуткамоўкі розныя чытаць. Вясёлы канцэрт атрымаецца. А давайте яшчэ якую-небудзь песню праспяваем. Напрыклад, баранька, паскачы, Хочаш паскачы. спяваць? Тады прапаную зрабіць гэта разам з Буронкай Дашай. Яна таксама добрая спявачка. Сябры, а мы тут успамінаем гульні,
у якія можна гуляць разам. Далучайцеся. Я прапаную гульню «Разумны і вясёлы цягнічок». І што гэта за гульня? Расказваю. Вядучы задае кожнаму гульцу пытанне. Напрыклад, Потап адкажа, якому вучонаму яблык упаў на галаву. Я ведаю. Кася, пытанне я не табе, а Потапу задаваў. Маўчу. Можна адказваць. Даўно можна. Яблык зваліўся на галаву Ісааку Ньютону. І той адкрыў закон сусветнага прыцягнення. Правильно, Потап, малайчына. І ты становішся вагончыкам нашага разумнага цягніка. А потым вядучы задае пытанне наступнаму гульцу, так? Так, Кася, і пытанне табе. Ці ведаеш ты, у якім паўшар'і зямнога шара жывуць пінгвіны? Ну, у цябе і пытанне, разумнік. А мы пра гэта у адной з праграм расказвалі. Дай падумаць. У паўночным ці паўднёвым, у паўднёвым ці паўночным. Што вы кажаце, сябры? Ага, зразумела. Дзякуй. Лесік, я адказваю. Пінгвіны жывуць у паўднёвым паўшар'і. І гэта правільны адказ. Ты, Кася, таксама займаеш месца наступнага вагончыка нашага разумнага цягніка. Ура, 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 ура! А калі не ведаеш правільны адказ? Тады за дадатковую паслугу можаш узяць падказку. А дадатковая паслуга гэта што? Гэта вершык, танец, песні. А можна анекдот? Ці які-небудзь фокус? Да што заўгодна можна. А потым, калі гульцы сталі вагончыкамі разумнага цягніка, што яны робяць? Адпраўляюцца ў шлях, рухаюцца і ўсе разам пачынаюць напяваць якую-небудзь вядомую песню, але замест слоў спяваюць, напрыклад, чух-чух-чух-чух-чух-чух. Як цікава! Давайце паспрабуем! А мелодыю якой песні наш цягнічок будзе напяваць? Нахіліцеся да мяне, скажу, а гледачы потым здагадаюцца. Лесік, ты з намі? Давайте елачку. Давайте. Увага, увага! Наш разумны цягнічок адпраўляецца ў вясёлае мультыплікацыйнае падарожжа пад мелодыю адной цудоўнай песні. Паехалі! Чух-ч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 ух. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Глядзі мультфільм. Сябры, а мы тут розныя гульні ўспамінаем, у якія можна пагуляць з дзяўчынкамі і хлопчыкамі, калі тыя прыедуць да нас у госці. Прапаную маляваць завязанымі вачыма. Цудоўныя малюнкі атрымліваюцца. Можа вясёлая, а можа і абракадабра якая. Не, лепш прапанаваць нашым гасцям намаляваць мяне. Чаму цябе? Можна і мяне. Лесік, я для гэтага болей падыходжу. Вось паглядзі, якую мяне намалявала Арына Балматкова з горада Чэрыкаў. Кася, Арына напісала, што ты чароўная прыгажуня. Во-во! Дзякуй табе, Арынка. І Марыя Шчарбей з Мінска таксама напісала, што я ў яе любімая вядучая, таму што я прыгажуня і заўсёды ў добрым настроі. А пра цябе, Лесік, разумнік, такога не пішуць. Затое Марыка мяне вельмі прыгожым намалявала у гальштуку. Падумаеш, а ў мяне бант вун які супераўскі на малюнку. Ну хопіць вам. Я ўпэўнена, што гледачы любяць і цябе, Лесік, і цябе, Кася. Правильно! Яны не раз нам пра гэта пісалі, а яшчэ пісалі, што не любяць, калі мы сварымся. Ну добра, не будзем больш сёння сварыцца. А яшчэ малюнкі з намі ёсць? Ёсць. Тады давайте зараз мульцік запусцім, а пасля яшчэ лісты гледачоў паглядзім. Мы працягваем разглядаць малюнкі са мной і Касей, якія нам даслалі нашы паважаныя гледачы. Паглядзі, Лесічак, якія мы прыгожыя на малюнках Насці Скаржэўскай з Мінска. Добра, што Настя спрабуе маляваць і фламастарамі, і фарбамі. Малайчынка!
А яшчэ мне вельмі падабаецца малюнак Андрэя Краўчанкі з Гомеля. Андрэй і сябе побач з намі намаляваў. Здорава! І на малюнку мілей малюшыці з Брэста. Мы такія прыгожыя па садзе гуляем. Па ўсяму бачна, што настрой у нас цудоўны. Малайчынка мілея. Так, малайчынка. А на малюнку Ефрасіні Раўтовіч з Фаніполя мы з Касей ураджай збіраем. Паглядзіце, нават хмарка на небе вам дапамагае. Класна! А яшчэ Ефрасінька малявала, як я табе, Кася, рамонкі дару. Ой, гэта ж мои любимыя кветачкі. Дзякуй, Лесічак, і дзякуй, Ефрасіня. А Віка Сямёнавых з аграгарадка Яроміна Гомельскай вобласці хоча, каб мы ніколі не сварыліся і заўсёды за лапы трымаліся. Дзякуй табе, Віка, і дзякуй усім мастакам, малюнкі якіх мы сёння паказалі ў нашай праграме. І чакайце, сябры, ад нас і часопіса «Умняша» невялікія прызы. А зараз яшчэ адзін падарунак вам і ўсім нашым гледачам. Мультфільм. Ну а зараз час нашай сустрэчы з гледачамі скончыўся. Няхай дзень сённяшні будзе насычаным рознымі добрымі падзеямі і цікавымі гульнямі. Поспехаў вам ва ўсіх справах. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Яўка ўсіх нашых на тым жа месцы і ў той жа час. Не праспіце!